Ці вы ведалі, што Нікаля Фламель з Гары Поттера гэта сапраўдны чалавек, які сапраўды стварыў філасофскі камень. Фламель жыў 600 год таму, але нават у 19 стагоддзі ад Парыжа да Індыі знаходзіліся людзі, якія сцвярджалі, што яго бачылі. Ягоны дом найстарэйшы ў Парыжы. Ён пабудаваў яго ў 15 стагоддзі, і гэты дом усё яшчэ стаіць там. І дужа доўга лічылася, што Фламель быў адзінай асобай ў гісторыі, якая сапраўды змагла стварыць філасофскі камень. Ну і адпаведна, філасофскі камень перш за ўсё дазваляе пераўтвараць металы ў золата, но па-другое, дае вечнае жыццё. Кім быў сапраўдны Нікаля Фламель. Ён быў дужа паспяховым пісарам, гандляром кнігамі і ўладальнікам нерухомасці. Фламель для сярэднявечнага чалавека жыў на самой справе дужа доўга. Ён памёр, калі яму было 78 год. Фламель з жонкай былі дужа багатымі людзьмі. І іхняя шчодрасць, яна была легендарнай. Яны дапамагалі касцёлам, яны дапамагалі бедным людзям. Менавіта вось гэтае багацце, якім ён валодаў, дарэчы, падчас стагадовай вайны, то бок усе людзі вакол былі такія бядовыя, а ён асабліва выдзяляўся на іхнім фоне. Яно нарадзіла легенду пра тое, што Фламель на самой справе алхімік і можа пераўтвараць металы ў золата. У сярэднявеччы дужа часта можна знайсці такія спекуляцыі адносна шмат якіх паспяховых людзей. Але мы дакладна ведаем, адкуль гэтыя грошы паходзілі. Перш за ўсё, праца пісара добра аплачвалася, а ў яго быў цэлы салон. Па-другое, ён супрацоўнічаў з Парыжскім універсітэтам, што азначае, ён быў звольнены ад падаткаў. Ну а па-другое, большасць ягонага статку гэтага маёмасці паходзіць ад жонкі, бо ў яе было акурат шмат грошай, значна больш, чым у яго. Фламель быў заможны, але не нейкі шалёна багаты. Ён пакінуў у сваім запавеце шмат грошай на дабрачыннасць. У нас няма ніякіх сведчанняў таго, што пры жыцці Нікаля Фламель займаўся нейкай алхіміяй. Пасля ягонай смерці захавалася гэтая легенда пра тое, што быў такі дужа багаты парыжскі алхімік Нікаля Фламель. Ну і праз 200 год пасля ягонай смерці упершыню з'яўляюцца алхімічныя тэксты, падпісаныя ягоным іменем. Гэта, дарэчы, была нармальная такая рэч у тыя часы. Аўтары падпісваліся імям кагосьці вядомага, проста каб надаць аўтарытэту сваёй працы. Пачынаючы ад 17 стагоддзя мы бачым такую дужа стабільную легенду пра Фламеля менавіта як алхіміка. Тым, што Фламель дужа актыўна спансіраваў мастацтва, нічога амаль не захавалася з гэтага, акрамя ягонага надмагілля, якое выкарыстоўвалася некалькі год як дошка для рэзкі гародніны ў нейкай краме ў Парыжы, і толькі тады яе знайшлі навукоўцы. Ён сам стварыў дызайн свайго надмагільнага камення. Пасля пачалі шукаць ва ўсім, што ён параў, ва ўсім, што ён там замаўляў, гэтыя азнакі алхіміі, у тым ліку сімволіка, якая з'явілася ў алхіміі ўжо пасля ягонай смерці, таксама ў 17 стагоддзі.